славилася мудрасцю сваіх выкладчыкаў і адукаванасцю вучняў. І без сумневу была цэнтрам адукацыі і навукі ў вялікім княстве літоўскім. А з вышыні стагоддзяў, нават болей, першай вышэйшай навучальнай установай у нашым гаспадарстве. Віленскі універсітэт. Ну, тут ёсць чым ганарыцца таксама нам, таму што першы універсітэт на тэрыторыі ўсходняй Еўропы, першы беларускі універсітэт, на больш чым на стагоддзе старэйшы за першы расійскі універсітэт, які ўзнік фактычна пры Пятры Першым пачаткі гэтага універсітэту. Зараз гэта расейцам непрыемна, канешне, будзе слухаць. Вось, і універсітэт, які запачаткаваў асвету на нашых землях. На жаль, недолго там выкладанне вялося по-беларуску, гэта мы ведаем. І ў перспектыве гэты універсітэт стаў цэнтрам польскай культуры ў Вялікім княстве літоўскім. Браты манаскага ордэна таварыства Ісуса, вядомыя больш як езуіты, з'явіліся ў Вялікім княстве літоўскім з адной галоўнай мэтай – спыніць пашырэнне пратэстанцкіх ідэяў сярод насельніцтва нашага гаспадарства. І шлях для гэтага яны бачылі ў распаўсюдзе адукацыі, але ў правільным каталіцкім духу. У 1570 годзе ў Вільні на базе парафіяльнай школы браты-езуіты засноўваюць калегіум. Разлічаны ён быў прыкладна на 150 навучэнцаў. А ўжо праз 8 гадоў дбаннямі віленскага біскупа Валер'яна Пратасевіча кароль і вялікі князь Стэфан Батора сваім прывілеем надае калегіуму статус акадэміі. Справа застаецца за малым – прыкласці да паперы дзяржаўную пячатку. Але чалавек, які мусіць зрабіць гэта, вялікі канцлер Мікалай Радзівіла Рудык, кальвініст па веравызнанні, адмаўляецца надаць прывілею моц. Руды, які сам меў планы заснаваць у гаспадарстве пратэстанцкую акадэмію, не збіраецца саступаць сваім ідэйным праціўнікам – каталікам. Як не ўпрошвае Баторы Мікалая Рудага, магнат упарта стаіць на сваім. Тады вялікі князь загадвае пад канцлеру Астафею Валоічу, таксама кальвіністу, зацвердзіць прывілей малой дзяржаўнай пячаткай. Той таксама ўпарціцца. Няхай зараз жа пячатае, альбо мне пячатку аддае, і болей яна да яго ўжо не вернецца. І пад канцлер мусіў саступіць волі манарха. Дарэчы, цікавы гэты эпізод, сітуацыя, калі канцлер і падканцлер не хацелі ставіць пячаткі на прывілей аб зацвярджэнні гэтага універсітэта. І сітуацыя, напрыклад, не да прыняцця, не да уяўлення, што яна такая сітуацыя магла ўзнікнуць у Маскве. Там, калі б адмовіўся думны дзяк або баярын прыкласці пячатку, то яму б адразу адсеклі галаву. Это значыць, што ў нас ўжо тады існавала абмежаваная манархія. Файна, манархія была абмежаваная панамі радаю прыватнасці. Не канстытуцыйная манархія, але саслоўная, станавая, абмежаваная манархія. Першага красавіка 1579 года прывілеем Стэфана Баторыя віленскі езуіцкі калегіум ператвараецца ў акадэмію. 30 кастрычніка 1579 года прывілей атрымлівае блаславенне папы Рыгора 13. Ад пачатку Віленская акадэмія складалася з двух факультэтаў – філасофскага і тэалагічнага. Першым рэктарам стаў вядомы царкоўны і палітычны дзеяч Рэчы Паспалітай Пётр Скарга. Большасць выкладчыкаў паходзіла з вялікага княства літоўскага. Дарэчы, усе яны, і Сарбеўскі, і Каяловіч, і Алізаровскі,
былі выпускнікамі віленскай альма-матер, а сярод самых знаных, славутых яе гадаванцаў варта назваць палеміста, філолага Мілета Сматрыцкага, асветніка, пісьменніка Семёна Полацкага, філосафа Марціна Смігліцкага, архітэктара Лаўрына Гуцэвіча. І спіс гэтай бясконцый. Больше студентов складали молодые сыны великолитовских магнатов, да и наибольш знатных сляхтичев. Але сярод их были и представники простого люду. Мовами выкладания были латинская да старобелорусская, але апошняя только до середины 17-го стагодия. Позднее у Виленской академии будет створено еще два факультеты – медичный, юридичный, а еще позднее – физичный и астрономичный. А после скасования ордена иезуитов академия перетворится в уголовную школу Великого князства Литовского. Наша аристократия не только посылала своих сынов по науку в Вильню, и она щедро подтримливала Виленскую академию материально. До прикладу, сын канцлера Льва Сапеги Казимир Лев передал Виленской альма-матер вельми богатую библиотеку и стал фундатором юридичного факультета. На сродке Амстиславской Кашталянки Елизаветы Пузыны была заснованная одна из первых в Европе Виленская обсерватория. Але як бы ни змяняліся назвы, яна завжды будзе з'яўляцца цэнтрам культурнага жыцця нават тады, калі нашая радзіма будзе захоплена Расійскай імперіяй. Менавіта ў сценах Віленскага універсітэта будуць дзейнічаць тайныя студэнцкія арганізацыі філаматаў і філарэтаў. Як сведчыць архів Віленскага універсітэта, за час яго існавання навуковыя ступені атрымалі 4076 яго выпускнікоў. Існуе Віленскі універсітэт і зараз, і з'яўляецца адным са старэйшых у Европе. Ён яшчэ адзін паважны маўклівы сведка нашае слаўныя агульныя гісторыі.